У школьные годы Иван Шемякин не проявлял схильность до литературной працы, затое сярод одноклассников славился выдатным математиком. Хлопцы літаральна біліся за магчымасць сесці побач з Іваном, асабліва падчас кантрольных прац. Схільнасць да дакладных навук дапамагла Івану Шамякіну пасля заканчэння школы паступіць у гомельскі тэхнікум будаўнічых матэрыялаў. Ивану Шемякину 105. Мы ведаем. Мы читаем. Пасля школы Іван Шемякін паступіў у тэхнікум будаўнічых матэрыялаў. Стыпендыі не хапала. На першым курсе, пакуль яшчэ не пачаў падзарабляць, хлопец нерэдка галадаў. А дома і ў маці не знаходзілася нават шматка сала, галкі масла, каб даць яму з сабой. Так бедна жылі. Шамякін успамінаў, што яшчэ ў 1939 годзе на спатканне да Машы, сваёй будучай жонкі, хадзіў у брызентавых чаравіках. Таму, вядома, падзея было, калі юнаку купілі першыя боты. Бацька лаяў шаўца, які заламіў цану, ажно 5 рублёў, але боты былі набытыя, і гэта стала падзеяй. Іван Шамякін, мы ведаем, мы чытаем. У дзяцінстве Іван Шамякін лоўка навучыўся насіць на галаве стос кніг. Чамусьці гэта вельмі не падабалася яго бацьку, і той часта гаварыў, што сын расце шутам і гарохам. Иван Шамякин, мы ведаем. Мы читаем. Калі Іван Шамякін апранаў пінжак, то заўсёды павязваў гальштук. Гэта было асаблівым правілам. У яго калекцыі было больш за 40 гальштукаў. Іван Шамякін, мы ведаем. Мы читаем. Іван Шамякін дапамог Васілю Быкаву выдаць кнігу Сотнікова і прыехаць з Грозна ў Мінск. Иван Шамякин, мы ведаем. Мы чытаем. Іван Шамякін быў добрым сем'янінам і чалавекам адналюбам. Са сваёй жонкай Марыяй ён пазнаёміўся яшчэ ў 5 класе. І ўжо ў 19 гадоў, у 1940 годзе ажаніўся з ёй. Менавіта Марыі прысвечана яго першая аповесць «Непаўторная вясна». Разам у шчаслівым шлюбе яны пражылі 58 гадоў. Іван Шамякін, мы ведаем. Мы чытаем. За 60 гадоў творчага шляху выйшлі ў свет 130 кніг Івана Шамякіна, агульным тыражом звыш 25 мільёнаў экземпляраў. Іван Шамякін, мы ведаем. Мы читаем. Памяці Івана Пятровича Шамякіна. Верш Валянціна Лукшы. Не, класікі не паміраюць, такі іх бессмяротны род, што напісаць не паспяваюць, за іх дапісвае народ. Бо знітаваныя з народам, яны прайшлі сваё жыццё, адправіўшы ўсе нягоды ў дальні кут у небыццё. Каб не было ні ў чым падману, каб дух бунтарскі не згасаў, старонкі полымных раманаў сам Бог на вуха дыктаваў. Яны пакутвалі начамі, каб менш пакут было зямлі. Яны нястомна і адчайна да вечнай ісціны ішлі, каб тую ісціну адкрыта сваім нашчадкам перадаць, з нябесным злучаны блакітам над вечнаю зямлёй крыляць. Івану Пятровичу Шамякіну 105.